Збор ураджаю у Беларусі на сёння пераадолеў экватар. Намалочана больш за 3 мільёны тонн збожжа без уліку рапсу. Харчовая бяспека краіны, як заўсёды, будзе гарантавана ў поўным аб'ёме. Прэзідэнт патрабуе максімальнай мабілізацыі сіл і сродкаў у ходзе гэтай кампаніі. Умовы надвор'я дадаюць складанасцяў, але ўсё пераадольна з улікам выканання тэхналогій якасна і ў тэрмін. Усе ключавыя задачы і патрабаванні агучаны на нядаўнім селектары: паліва, тэхніка, нарыхтоўка кармоў і прынцыповы падыходы ў адносінах да кадравай і працоўнай дысцыпліны. Новы міністр уступае на пасаду ў самы гарачы час. Сергей Барташ адзначыў, што рады магчымасці прадоўжыць работу ў галіне, якой прысвяціў усю працоўную дзейнасць, а таксама перакананы, што айчынны аграпрамысловы комплекс мае значны патэнцыял для развіцця. Это не тот уровень производства, который должен быть. Мы имеем значительно выше. И сегодня президент обозначал внимание, это, во-первых, животноводство, это строительство молочно-товарных комплексов, которые действительно необходимо строить и ближайшую пятилетку завершить и перевод скота произвести на молочно-товарные комплексы. В первую очередь, это качество продукции, качество производства молока. Второе, это, конечно же, уровень производства значительно выше, ну и, соответственно, снижение затрат, что позволит произвести более дешевую продукцию, но более качественную, которая востребована на сегодня на мировом уровне. У кожным рэгіёне свае аграрныя асаблівасці, іх трэба ўлічваць у рабоце. Прэзідэнт адзначыў, што новы міністр дасканала ведае Гомельскую вобласць. Гэтыя землі сёння адзін з галоўных выклікаў для сельскай гаспадаркі краіны.